Дзякуй, што прыйшлі. У нас вось гутаркі, гэта Міхась. Гэта і драк. Вось гэта класна. Так, як ушоў. Я яго, і ён мяне. Клас. Нашым госцем будзе музычны крытык, чалавек, які асабіста ведае Сашу Нема. Амаль ніхто не ведае Сашу Нема, але ён ведае. Александр Чарнуха на гэтай сцэне. Давайте павітаем. У нас Александр Чарнуха, професійний критик, не такий, Привітання, як ви. сябри. І я, і Міхась. Професійний критик. А чим відрізняється професійний критик від коментаторів? Ну, професійний, тому що заробляє гэтым гроші, напевно. Вась, професійний критик. І сьогодні ми незвичайно, ну, спеціально покликали тебе, щоб ти нам розказав, що таке критика, як на її реагувати. Але спочатку у нас таке правило, ми гутаримо з глядачами завсёды, і глядачі можуть все, що завгодно казати. Але тут треба пам'ятати, що це білоруські глядачі, тому яны амаль не гутарять з нами. Ми повинні мотивувати глядачів, щоб яны гутарили, тому завсёды ми рихтуємо подарунки для самих активних глядачів. У тебе є який подарунок некий? Так, я хотел подарить книжку Саши Чарнухи, я написал за 2 гадзіны яму, але ён не паспеў прачытаць, таму у меня нема падарунку. Не, я дозволяю на самой справе. Ну можна Можна, конечно. У мяне такі падарунак. Я напрыканцы шоу зраблю асабістую крытыку на чалавека, ну, які ў зале, напрыклад. Кайф, я адразу не здагадаўся. Можна было б не кніжку дарыць, а не цішотку, а адразу таксама пакрытыкаваць каго-нибудь. Хто увогуле сутыкаўся з крытыкай у жыцці? Так, пачнем з цябе. Гэта было шмат. Шмат разоў гэта было. Так, я не запамятаў самае лепшае. Я фотам, мабыць. А чым ты займаешься? Я працую у дзіцячым лагері. А тебя дети, кто такой? Лузер. Ну, далей будзе лягчэй астатнім казаць. Так. А хто яшчэ сутыкаў? Вось вы сказалі, яшчэ сутыкаліся з крытыкай. У чым, у якой сферы? Тата мяне заўсёды крытыкаваў. Тата крытыкаваў. Ну, гэта ж мы зараз плакаць пачнем. Так, а за што крытыкаваў? Робіш штось не так, калі дапамагаеш тату, дай сюды, дай сам зраблю. Нічога не ўмееш рабіць. Нічога не ўмееш? А, ты нічога не ўмееш рабіць? Не. Ну, так ён не дарма цябе крытыкуе, не? Трэба было глядзець і записывать, што рабіць, як рабіць. Ты просто глядзеў і нічога не вывучыў. А расглядзі, ты ж на самой справе займаешься тым, чым ніхто не займаецца. Ты крытыкуеш беларускую музыку. Разумееш, была ніша, нікому не патрэбная. Я яе заняў. Сеў там і такі падумаў, ну я буду тут сядзець. Пачакай, пра Сашу Нема я пажартаваў, але ты яго ведаеш? Ну, канешне. Ён да мяне прыходзіў на інтэрв'ю нават. Прыходзіў на інтэрв'ю? Ён даваў інтэрв'ю ў сваім жыцці, так. Я ведаю, што ён даваў. А што, вось распавядзеш, што гэта такое, ну, крытыкаваць беларускі шоу-бізнес? Таму што я нават не ведаў, што Ён існуе. Слухай, ну і нават я сумнеюся час ад часу ў яго існаванні, што ён сапраўды ёсць, але там усё так перакручана, што на самой справе вось гэтае тое, што павінна лічыцца поп-музыкай, яно на самой справе знаходзіцца ў андэграўндзе глыбокам. Што? Што? Наша поп-музыка ў андэграўндзе? Так. Ну, я б нават не называў яе поп-музыкай, гэта не такая эстрада. Будзем называць гэта эстрадай. Імёны, нам патрэбны імёны. Імёны: Анатоль Длускі, Шыр, Вікторыя Алешка. Шыр. Я спачатку думаў, што гэта нешта з Толкіна, ну, з «Уладар пярсцёнкаў». Потым у мяне была тэорыя, што гэта нешта пра, ну, такія цяжкія наркотыкі. А потым я... Калі б гэта было так, мы б ведалі, мы ж моладзь. А потым апынулася, што гэта сапраўды ёсць такі спявак эстрадны. Шыр. Рэпер? Не. Ён у тэатры беларускай эстрады выступае. А андэграунд беларускі гэта што? Беларускі андэграунд гэта наадварот тое, што запатрабавана і на што там людзі купляюць квіткі, прыходзяць на канцэрты, слухаюць. Тое, што запатрабавана. Ну, напрыклад, там, не ведаю, «Петля пристрасця». Так. Так? Усе ведаюць. Ведаеце, так? Папляскайце ў далоні, хто ведае «Петля пристрасця». Ну вось, бачыш? А папляскайце ў далоні, хто да гэтага дня ведаў, хто такі Шыр.
У нас у зале шир. Я спачуваю, шчыра спачуваю. А шир, ви ведаєте, а раз... Я чула просто. А ви просто чули? Зараз? Нет. Ну, если там некие афиши трапляются. З широм. Я уже не памятаю. И цыганской такой внешности мне подается. Цыганская внешность. Ну, нам белорусские нужны были, вы повинны. Прабачце, што адразу. Ну. Вот что я заўважыў. Беларускія творчы, ну, хто займаецца творчасцю, беларусы, яны становятся папулярнымі толькі па-за межамі Беларусі. Адзін толькі шлях ёсць. Паехаць у нейкую там Москву і стаць там папулярным у Беларусі. Такі толькі шлях ёсць. Ну не, слухай, ёсць жа артысты, якія працуюць на ўнутраны рынок. Вось, напрыклад, Віталік Карпанаў, гурт Дразды. Яны зараз вельмі папулярныя ў Беларусі. Я калі гляджу на гастрольную трасу гурта Дразды, я думаю, бляха, вы ж скаралі мой план на вяртанне ў Беларусь там. Я нават не ведаў, што ёсць такая з'ява, як тур па Беларусі. Давайте палічым гарады, дзе можна зрабіць канцэрты нармальна. Мне увогуле здаецца, што такі памер Беларусі, што можна за 2 дні зрабіць усе канцэрты ва ўсіх гарадах. Пачынаем з Віцебска. Окей. Едзем у Новополацк. То бок зверху ўніз. Так. Віцебск, Новополацк, Магілёў, Так. Мінск. Менск, потым Менск. Менск. Пасля Кобрын. Цябе нейкая дзіўная гастрольная траса атрымліваецца. Ну што, Кобрын ёсць жа на шляху да Брэсту? Ну ёсць, ну. А? Што? Баранавічы прапусціў, конечно. Баранавічы мне не падабаецца. А Барысаў? Барысаў не падабаецца, што далей? З Барысава нестандартны варыянт. Береза. Не поеду туды. Ну я ж кажу пра гарады, дзе ёсць боулінг. Калі ў горадзе няма боулінгу, я не поеду туды. Ну сапраўды, мне Жлобін. Жлобін, мне здаецца, там ёсць, туды можна. Я выступаў там в боулінг-клубе ў Жлобіне. Реально. На самой справе? Так. Каб вы разумелі ўзровень боулінг-клуба ў Жлобіне, там на ўваходзе сидзіць бабка-вахтёрша. І калі же не хадзіце по памытаму. І калі я з'язджаў адтуль, ну, типа, скончыўся выступ, трэба было ехаць назад у Мінск, бабка-вахтёрша, калі я выходзіў, яна папрасіла, каб я паказаў сваю сумку. Я выходжу, ну, пакажыце сваю сумку. Я такі, типа, ну навошта? Яна кажа, ну мала ли, а што калі раптам вы у нас скралі шар для боулінга? Ну, у мінулым разе скралі шар адзін, і на месяц закрылі боулінг-клуб. Шукалі новы шар. Не можам больш працаваць. Так, а вось яшчэ такое пытанне. Вось ты рабіў інтэрв'ю з Сашай Нема, а Алексей Хлыстоў? Канешне. У мяне нават была, разумееш, вось я на працы звычайна займаўся чым. Ты сядзіш, вось у цябе было там інтэрв'ю з Сашай Нема, з Алексеем Хлыстовым і з Ларысай Грыбалёвай. Ой, бля, секс-сімвол. Так, і потым ты такі думаеш, так, а хто з іх самы высокі? А што это за матэрыял, хто з іх самы высокі? Топ высокіх артыстаў Беларусі. Ну, просто табе гэта чалавечы інтарэс, разумееш, антропалагічны. А ўсе ведаюць гэтых людзей, так? І Ларысы Грыбалёвы, усе, так? Вы не ведаеце? А вы вельмі малады. Усё нормально, мама. Вы ўвогуле беларускіх зорак не ведаеце? Ну, Макс Корж. Макс Корж гэта, ну, попса. Ты тоже. Што, чаму я попса? Я на ўзроўні Ларысы Грыбалёвай, я лічу. Ці быў у беларускім шоу-бізнесу секс-скандал? Ну што? Што гэта за шоу-бізнес, калі не было секс-скандалу? Вось, ну, зараз ва ўсім свеце гэта секс-скандал, усе ведаеце, підзіце, так? У расійскім там вечарынка Івлеевай была, а у нас што? У нас гэта дажынка. Там які шоу-бізнес, такі секс-скандал быў на самой справе, але была такая тэма, калі нейкі рускі таблоід напісаў пра тое, што Германа Тітова... Герман Тітоў, усе ведаюць? Герман Тітоў, так. А Дзіму Карпінчыка ведаеце? Я зрабіў гэтую перадачу толькі, каб пра гэта размаўляць. Гэта адзін і той жа чалавек. Герман Тітоў і Дзіма Карпінчык. Ну вось. Расійскі таблоід напісаў, што ў Дзімы Карпінчыка, ці ў Германа Тітова, раман з Наташай Каралёвай. Вау. Сексам пахне так. Так. Моцна. Пасля Дзіма Карпінчык нават сустракаўся з Тарзанам. Вау. Сапраўды, каб вырашыць? Не, тут больш секса. На здымках Анастасіі Слуцкай? Не, уже пасля. О, а здымкі Анастасія Слуцкай. І што это?
Была такая, былі такія здымкі з нейкага дня гораду, дзе хтосьці з спявачак засвяціў дупу. Гэта была Ірына Дарафеева. Во, Ірына Дарафеева! Я думаў, што загугліць. Ось, зразумееце, ўзровень беларускага шоу-бізнесу, што 10 гадоў таму нікому невядомая зараз Ірына Дарафеева засвяціла дупу на фотаздымку, і мы ўсе памятаем гэта. Я абажаю беларускі шоу-бізнес. Не, у беларускім шоу-бізнесе на самой справе хапала скандалаў. Ось быў выпадак з Палінай Смолавай, гэта моя увогуле любімая Паліна Смолава, поп-спявачка. ведаеце? Памятаеце Паліну Смолаву? А не памятаеце, што яна планавала запісваць дуэт з Полом Маккартні? Пол Маккартні, памятаеце? Папляскайце, ці ведаеце Пола Маккартні. Ну. А аднойчы, пасля таго, як Паліна Смолава ўжо з'ездзіла на Еўрабачанне, недзе ў сеціве з'явіўся здымак, на якім яна з Полом Маккартні стаіць. І быў прэс-рэліз пра тое, што сэр Пол Маккартні убачыў і пачуў Паліну Смолаву недзе ў Маскве і так натхніўся тым, як яна спявае, што прапанаваў ёй запісаць дуэт. Уяўляеце сабе? А потым нейкія паскудныя журналісты знайшлі фотаздымак Пола Маккартні, на якім ён стаіць без Паліны Смолавай. І роўна такі ж здымак Паліны Смолавай, дзе яна стаіць без Пола Маккартні. Яны супаставілі іх і сышлося, разумееце? Фоташопам умелі карыстацца ўжо тады. Хтосьці выцер Пола Маккартні з фотаздымка Паліны Смолавай. І тое ж самае чамусьці зрабіў наадварот. А потым паскудныя журналісты яшчэ і патэлефанавалі прадстаўніку Пола Маккартні і спыталі, ці сапраўды ён ведае, хто такая Паліна Смолава. Ён сказаў: вашае шчасце, што Пол Маккартні ніколі не бачыў гэты здымак, і хай ён ніколі яго не ўбачыць, таму што вам будзе дрэнна. І з тых часоў Паліна Смолава неяк раптоўна вельмі знікла з радараў і перастала спяваць. Пол Маккартні заказаў Паліну Смолаву. Сенсацыя. Ці адчуваеш ты, што людзям патрэбна крытыка, ці ў індустрыі гэтай патрэбна крытыка? Я, можна сказаць, тэрапію праводжу, таму што вось напісаў ты нейкае паскудства пра чалавека, а ён табе потым тэлефануе і за ўсю хуйню табе проста ўжо распавядае. Распавядзі нейкі выпадак такі. Ну вось, напрыклад, аднойчы... Але каб гэта была суперзорка, каб все-таки ніхуясь. Ну, гэта была прадусарка Лабады. Так, Лабада прыязджала ў Мінск-арэну, і ў нас была дамоўленасць на нейкае там 10-хвіліннае інтэрв'ю. Ну вы разумееце, што за інтэрв'ю можна зрабіць за 10 хвілін. Ну як справы? Добра, дзякуй, да пабачэння. Вось, і там нешта было ў мяне ў тэксце пра тое, што Лабада выглядала вельмі стомленай. І проста памочніца, яна тэлефанавала мне, напэўна, у гадзіны 3 ночы і крычала ў трубку, тыпу: онлайнер што, жоўтае выданне? Чаму вы пішаце, што яна была стомленая? Ну, так я бачу гэта на ўласныя вочы. Дык чаму вы пра гэта пішаце? У вас будуць праблемы. Просто выдаляйце матэрыял, я вам сказала. У вас будуць праблемы. Я сказаў: ну добра, я чакаю праблем. І што? І нічога. І вось ты ў Варшаве? І вось я ў Варшаве. У расійскім шоу-бізнесу шмат крыміналу, і ў расійскім шоу-бізнесу там раней, калі там, напрыклад, Атар Кушанашвілі гэтым займаўся, і ён каго-небудзь крытыкуе з зорак, і яго потом б'юць там і збіваюць, і ён просіць прабачэння. У нашым шоу-бізнесу ёсць нешта такое, дзе ўжо ёсць рызыка, што цябе заб'юць за тое, што там Інну Афанасьеву пакрытыкаваў, ці там Ядвігу Паплаўскую. Не, максімум, на што здольны беларускі шоу-бізнес, гэта аднойчы адна беларуская музычная журналістка атрымала ад адной спявачкі каршняў недзе на нейкім публічным мерапрыемстве. Што атрымала? Каршня. Што это? Падструльнік. Сапраўды? Проста сама спявачка ударыла? Так. Ну гэта ўзровень. Ну не, я... Кулары! Мяне ўражвае беларускі шоу-бізнес. Віктор Дробыш. Хто ведае Віктора Дробыша? Пахлопайце. Ён калісьці быў прадзюсарам нейкай спявачкі беларускай, якая ездзіла на Еўрабачанне. І карацей, была фішка, што
ужо пачалося Еўрабачанне, і Віктор Дробыш даў нейкае інтэрв'ю камусьці, і штосьці там сказаў такое, што Еўрабачанне гэта ввогуле гей-парад з песнямі. І гэта ў выніку сталася так, што букмекеры, яны занізілі вось яго спявачку, гэтую Зену, і он там спусцілася на апошнія радкі там. Засудзілі, карацей. Засудзілі. Я ему тэлефаную, запытваю, як вы ставіце да таго, што вось букмекеры вось засудзілі вашу спявачку. І Дробыш сказаў, цытата: «Блядь, да в рот я ебал этих букмекеров». І мы на Еўрарадыё зрабілі матэрыял. І комікс да яго, так? Цытата: «Блядь, да в рот я ебал этих букмекеров». І подпіс: «Віктор Дробыш, лауреат республиканской премии имя Франциска Скорыны». Ну, мы выпускаем гэты матэрыял, і праз 15 хвілін мне тэлефануе Віктор Дробыш. Вельмі незадаволены. Ён быў упэўнены, што гэта была нейкая заказуха, таму што мне кажа: «Хто тебе гэта заказаў? Хто заказаў гэта зрабіць?» Я такі, там, галоўны рэдактар, кажу. Свердлоў. Так. Я кажу: «Колькі тебе за гэта заплацілі?» Я кажу: «Я не буду казаць, які ў меня заробак». Спачатку хацеў сказаць: «Я такога не казаў». Я кажу: «У меня ёсць запіс, вы такое казалі, камон». Он, карацей, неяк... Таму я і не размаўляю з тобой по тэлефону. Так. Сюда ёсць рызыка, што дыктафон працуе, так? Так. Карацей, ён вельмі пакрыўдзіўся, ён сказаў напрыканцы: «Ах, прыеду ў Мінск, знайду цябе, і вось мы інакш пагутарым з табой». І вось я тут. Раскажы, як на цябе пакрыўдзіўся Макс Корж. Блин, такое было? І ты не адказаў пра гэта адразу? Слухай, ён ускосна пакрыўдзіўся на мяне пасля выпуску, ён проста праз знаёмых я даведаўся, што ён пакрыўдзіўся на выпуск. Я праз знаёмых даведаўся, што Бараку Абаме не падабаецца моя творчасць. Бачыш, кожнага сваё. Яшчэ ты казаў, што вы сустрэліся з ім у машыне, і ты інтэрв'ю ў яго браў, якое ён сапсаваў, так? Просто тут пытанне было ў тым, што мы ехалі ў машыне з Максам, і ён мне даў свой тэлефон у рукі і сказаў: «Вось здымай інтэрв'ю, і калі будзе ўсё добра, вы яго публікуеце». А потым, калі ён паглядзеў гэта інтэрв'ю, сказаў: «Не, ўсё добра, але ракурс не вельмі добры. Таму давай не будзем яго публікаваць». З ім увогуле амаль няма інтэрв'ю, так? Так, апошняе я з ім зрабіў інтэрв'ю, яно выходзіла ў 2016-17 годзе. Ты апошні чалавек, які зрабіў інтэрв'ю? Вау. І пасля гэтага чалавек перастаў даваць інтэрв'ю. Ён і да гэтага не даваў інтэрв'ю, просто так атрымалася. У мяне ёсць знаёмы, які з Лунінца. Але ён заўсёды хвастаецца, калі нап'ецца дзе-небудзь, што калі ён быў у школе, яго ў школе біў Макс Корж. Вось і скандал. Я ведаю Макса Коржа праз адзін удар. А бывае такая канструктыўная крытыка, разумееце? Я больш за ўсё не люблю, калі крытыкуюць, я такі: «Гэта ўсё правільна, блядь. Усё так і ёсць». Лепей б хуйню сказаў. Я просто, ты неяк пазітыўна адказваеш чалавеку і ўсё. Вось у меня быў выпадак, у мяне пад нейкім маім рілзам з маім выступам у інстаграме чалавек напісаў каментар: «А вы дакладна беларускі комік? Чаму у вас жыдоўскі твар?» Я такі паглядзеў, з аднаго боку крыўдна, а з іншага ён гэта напісаў па-беларуску, так прыемна стала. Я яму такі: «Дзякуй за мову». Чаму жыдоўскі твар? Мне здаецца, так можна любому беларусу напісаць. Мне так в дзяцінстве казалі. Вам таксама? А мне таксама казалі, мяне яўрэйчыкам называлі. Мяне цыганкай, ці азіяткай, ці яшчэ кемсьці. Гэта што за розныя людзі? З розным досведам жыццёвым. Цыганка і азіатка, што это? Розныя расы амаль. Беларускай ніколі не называлі. Беларускай ніколі? А беларускай, мне здаецца, нікога не называлі. Увогуле. Светлыя валасы і вочы голубыя, тады беларусы, а ўсе іншыя... Это немцы. Гэта так, а што это? Я таксама падумаў, што это такі фашысцкая школа. Гэта беларуска, гэта беларус, не беларус! Гэта байка пра тое, як страна пачала называцца Беларусь, таму што людзі былі са светлай кожай, са светлымі валасамі і светлымі вачыма. Вось, гэта беларусы.
Расходимся. Ну, вось для мяне беларусы вось так выглядаюць на самой справе. Александр Чарнуха такі... Гэта ж ужо што? Зараз пачнецца крытыка. Да які Чарнуха беларус, вы што, вы глядзіце на яго, ну? На самой справе, па Александру Чарнуху я б зразумеў, што вы беларус. Па Міхасю я таксама бы зразумеў. Ну, добра, па кожнаму гледачу пройдземся. Па цябе б не зразумеў. Мікіта таксама невядома. Я ведаю гледачоў. Вас не ведаю, вы таксама невядома. Вы яўрэй. Меня один раз турком назвали. Туркам назвалі? Крыху падобна на турка. Крыху, вось вы сказалі. Турэцкі беларус. Вы беларуска. Вот беларусак адразу заўважыць. Ну, лёгка. А вось беларусаў не заўсёды. Вось толькі цябе і Міхася. Я не ведаю, чаму я гэта рабіў зараз. Хвілінка ксенафобіі. Але дзякуй за мову. А у вас ёсць нейкія вось такія guilty pleasure, за які вы сябе просто крытыкуеце потым? Типа мастурбаваць, што? Не. Мастурбаваць гэта нармальна. Не крытыкуй сябе за Я гэта. крытыкую заўсёды. Я 1 гадзіну мастурбую, 5 гадзін крытыкую. Трэба рабіць гэта лепш, так? Ты недастаткова стараешся. Я крытыкую Давай якасць. яшчэ. Якасць мастурбацыі не падабаецца, так. Было мала спермы. Зробім гэта цізерам. Ну а што ты меў на ўвазе? Ну што, вось нешта глядзіш такое, за што сябе потым крытыкуеш. Ну вось навошта я гэта зрабіў? Порно. Порн, типа, ну вось порно варыянт яшчэ. Ну што вы ўсё да порна прычапіліся? Солодкая. Салодкая? Глядишь, А, калі салодкая еш і мастурбуеш. У мяне было guilty pleasure, я назіраў за дзяўчынай Діанай з Ізміра. Яна беларуска, якая пераехала ў Турцыю і там стала суперпаспяховай. Так. І яна вучыла дзяўчат, як знаёміцца з праяўленымі мужчынамі, каб яны дарылі ім падаркі, але яны пра гэта іх не прасілі. А, ну гэта, ну, і што ты, чым так ты Ну, мне было просто цікава назіраць за тым, вось, калі у цябе быў вельмі складаны працоўны дзень, ты ўключаеш сторыс Діанай з Ізміра, і яна такім гэтым салодзенькім голасам гэта кажа, што ты просто супакойваешся, разумееш, такі, добра, пахвары яшчэ, я просто адпачну мозгам сваім. Штосьці, нібы ты таксама пра мастурбацыю кажаш, я не разумею. Не, я пры гэтым не мастурбаваў. Гучыць менавіта так, штосьці яна голасам сваім кажа. Ну і Діана з Ізміра гучыць, ну добра. А вось я зразумеў цябе крынжовых людзей падабаецца глядзець. Ну так. Складана крытыкаваць на самой справе. Ну, сябе крытыкаваць лёгка. У мяне быў такі выпадак, я другу сказаў, ну, за што я сябе не люблю у стендапе. І праз некалькі дзён мне нейкі ананімны аккаунт напісаў у Інстаграме тое ж самае. А за што? Ну, гэта даўно было, я ўжо забыў. Тады было шмат прэтэнзій, зараз няма. Зараз 0. А за што? А вы скажыце, за што? Слышал отзыв сразу после твоего концерта. Да, давай. Очень обиделась, что ты, что она сказала, что ты очень плохо относишься к женщинам. И она это очень-очень серьезно восприняла. база. Сур'ёзна ну, гэта я не разумею. Ну, я не разумею, як так, яна тупая? Што незразумела было? Блин, я дрэнна, ну, я не ўспрымаю такую крытыку. Па-першае, таму што яна ад жанчыны. Ну, то бок, адразу скажу, я ад жанчын не ўспрымаю крытыку. Таму што яны толькі крытыкуюць, як я выглядаю. Яны не чуюць, што я кажу. Яны ў сэнс не... Ну, гэта прыкол. Гэта не на самой справе. Так, я на самой справе не ўспрымаю хлопчукоў. Хлопцы, заўсёды ты ведаеш, што ім падабаецца. А дзяўчыны, каб дзяўчыны сталі твоей аўдыторыяй, трэба рабіць нешта неверагоднае. Любую хуйню амаль.
Галоўнае быць прыемным, там твар, мілы, там штосьці такое. Вось, напрыклад, вы ведаеце, што хлопчковыя гурты рабілі з 4 розных тыпаў людзей, таму што ты любых 4 хлопцаў розных тыпаў аб'яднай, яны могуць быць увогуле бесталанныя. Але гэта знойдзе сваю дзявочую аўдыторыю. Вы ведаеце гэта? Ну так, напрыклад, гурт «Ці не толкай». Ну там праблема ў тым, што яны ўсе аднаго тыпажу. Ну я вельмі любіў жартаваць пра гурт «Ці не толкай», калі пісаў нейкія тэксты. У мяне былі там розныя эпітэты, метафоры, там пающыя арбузы, як яны трымаюць у руках мікрафоны, як пачаткі кукурузы. Там. Ну, ты у нас лукіст. Гэта гучыць так, ты сапраўды прафесійна крытыкуеш... Слухай, ну, самы прыкол гэта, калі ты вось напісаў тэкст, і табе тэлефануе потым нейкі раз'юшаны там спевак. Аднойчы мне патэлефанаваў сын Саладухі пасля канцэрта Саладухі на стадыёне «Дынама». Я там сапраўды разышоўся троху. Ён сказаў, ну, вы дрэнна пра майго бацьку напісалі. Я кажу, так а ў якім месцы дрэнна? Ну, чакайце, зараз я пашукаю, такі скроліць, я чую такі пыхціць. Такі... Ну, вы дрэнна напісалі. Я кажу, так а дзе? Ну, не, так вы шчыра гэта ўсё напісалі? Я кажу, ну так, шчыра. То бок, ну вось гэта пра яго там белазубую усмешку, там вось гэта ўсё. Я кажу, так, вельмі шчыра. Я вялікі фанат творчасці Саладухі. Ён такі, ну тады дзякуй вам. Не, сапраўды, што гэта за крытыка? Ты пішаш, чалавек стомлены, пасля ты паючыя арбузы, беласнежныя... А што ты пра нас бы напісаў? Хачык з жыдом робяць перадачу. Але дзякуй ім за мову. Дзякуй за мову, так. Так, у меня есть отказ по, ну, на конт того, что женщин я... Як сказала? Что ты, короче, плохо шутишь про них и не уважаешь. Ну, это ты уже от себе додал. Про повагу нічого не было. Вось, наприклад, у мяне быў жарт такі, что я заўсёды, я лічу, што ў мяне профеміністкі матэрыял на самой справе. Просто, каб зразумець, што ён профеміністкі, трэба зразумець, што ўсё сексісцкае ў ім іранічнае. Мне не падабаецца сябраваць з хлопцамі, тому што калі хлопец лепей за цябе, табе прыйдёцца з ім канкурыраваць усё жыццё. А калі, напрыклад, дзяўчына лепей за цябе, ўсё добра, яе задавіць грамадства. То бок, гэта жарт профеміністкі, так? Всё! Идите нахуй, женщины. Что не так? Я заўважыў, што хлопцаў часта абвінавачваюць у тым, што хлопцы гамафобы, сексісты. І вось я што заўважыў, гэта маё назіранне. Гэта на самой справе варта. Вось заўважце. Хлопцы не бываюць гамафобамі. Я вам магу даказаць гэта. Дзяўчыны так, а хлопцы не могуць быць гамафобамі. Даказаць? Вам цікава? Цікава? Вось моё назіранне. Глядзіце, сексістамі хлопцы могуць быць. Гэта, ну, амаль усе хлопцы сексісты. Акрамя мяне. І гэта як зразумець? Таму што шмат сексісцкіх жартаў, якія нават хлопцы не разумеюць, што гэта сексізм. Так? Ну, дзяўчыны разумеюць, пра што я кажу. Пасля, напрыклад, расізм таксама ёсць. Шмат расісцкіх жартаў. Так? Гэта значыць, што расізм ёсць, нацыяналізм ёсць. Гэта ты пра Хачыка і Габрэя, так? Ну, напрыклад, okay. Да, так. Ну, я расіст, я адкрыты расіст. Гэта не раз, гэта ксенофобія. Ну, гэта ксенофобія. Я адкрыты ксенофабіст. Так. Акардэаніст, ксенофабіст. Вось. А, напрыклад, чаму няма гамафобіі? Таму што няма гамафобных жартаў. Усе жарты паміж хлопцаў толькі гейскія, то бок усхваляючыя геяў. На самой справе так. Як вам такое назіранне? Як вам такое назіранне? А ведаеце, хто жартуе гамафобна? Толькі дзяўчыны. Вось так. Ты што? Ей. Не мужик? Ты што? Ей? Гэта толькі жанчыны. Потому што хлопцы кажуць, о, ей. Шчасліва, ёсць шчасце ў голасе. Ну, на самой справе ёсць надзея. А калі жанчына кажа, ён такой, о, не мужик, типа, што, підар, што ли? Ну, заўсёды, разумееце? Ну, назіранне на самой справе вельмі якаснае. Просто я не ўсё магу казаць, ну, не ўсе свае назіранні магу распавесці людзям, таму што у людзей ўсё лопне, яны не смогуць даказаць мне штосьці адваротнае. Як ты трымаешся? Я не ведаю.
Ледзь-ледзь трымаюсь. Вось крытыка грамадства ад мяне. Дзе ты такіх жанчын сустракаў? Ну, вось... Так, хопіць. Не, ну мы... Пачакайце. Я пасля кожнага назірання вас пытаў, так ці не? Вы сказалі так, вы ўсе згадзіліся. Так і ўсё. Всё? Дзякуй. Ну, вы... Не, такіх жанчын на самой справе іх не так шмат. Але яны ёсць. А, напрыклад, хлопцаў-гомафобаў няма. Ёсць хлопцы, якія думаюць, што яны гомафобы. Толькі геі гомафобы. Толькі геі гомафобы, вось. На самой справе, вы ведаеце, колькі геяў, якія гею ненавідзяць? Гэта на самой справе. Так, хто ведае геяў? Вось, ёсць такое, што геі раздражняюцца на іншых геяў за тое, як яны сябе паводзяць. Геі гомафобы, вы не чулі? Гэта каста людзей. Што? Мілонова. Вось про Мілона. Вось, напрыклад, калі там геі ў палі... Ну, добра, давайте вернемся там. Ці чытаеце вы крытыку? Читаете? А якую? Не свою. Професійную яку-небудь. Професійную крытыку. Філолог і... А, вы філолог. А вы професійную крытыку про філалогію? Ну, про літературу і про кіно так само. Про кіно і літературу. Музику теж можу, так само можу. І як? Вы карыстаецеся гэтай інфармацыяй, а ёсць такое, калі чытаеш крытыку, ты свае думкі забываеш пра кіно і толькі, ну... Могу не пагаджацца. Можете не пагаджацца? А няма такого, ну, зараз я придумаю пытанне. Так, а няма такого, што калі чытаеш крытыку, такі, блин, нават не магу паспрачацца з чалавекам вось так онлайн. Цікавыя думкі бываюць так само. Так, каму ты дарыш сваю кнігу? Михась, это ты дарыш, это твой подарунок. Я себе здымаю гэтую адказнасць, так. Ну, вось у нас там была дзяўчына. Вероніка. Так, Вероніка, да вас ідзе кніга, але каб крытыку, зраблю крытыку залу, гэта таму, што канкурэнцыі амаль не было. Ну і мой падарунак Леаніду. Леанід, вас можна публічна крытыкаваць? Ну там добрая крытыка на самой справе была. Мне не надо выходить или отсюда? А можна выходить? Можно отсюда? А можна я там сяду, а ти тут, і я буду... О, давай, а я тут. Ну, вось, я хотів сказати... Добре, я зроблю фотоздимок і покажу людям. Так, Леонід, вось. Леонід вельмі прыемны хлопец на самой справе. Я маю на ўвазе, што высокі, гэта першы плюс Леоніда. Другое, што добры твар, прыемны чалавек, заўсёды хочацца з ім размаўляць. Ну, дарма ты не выйшаў. І яшчэ заўсёды, гэта, як сказаць, апрануты вельмі акуратна. Ахайны. Свежаапрятны, чысты, як, ну, цитата. Добра сказаў? Але не адкрыты чалавек і чагосьці баіцца і не выходзь на пляцоўку перад камерамі, таму што нібы, мне здаецца, з крыміналам звязана. Гэта моя такая крытыка. Што такое? А чаму? Што, крымінал? Дзіцячы лагер. Дзіцячы лагер. Што ты, педафіл, а? Ён можа баіцца, што дзеці паглядзяць выпуск і будуць потым яго зноў крытыкаваць. Набягуць у каментары. Это Александр Чорнуха был. На самой справе, дзякуй, што прыйшоў. Дзякуй, хлопцы. Купіце крытыку, свеженькую крытыку, у каментах пішыце, і пасля гэтага выпуску таксама тое, што не дакрытыкавалі цяпер, магчыма, сароміліся, можаце потым падысці і сказаць: гаўно. Так не трэба казаць. Калі так скажу, не, так не трэба. Гэта Александру Чорнухі кажыце гэта, мне не трэба казаць. Подписывайтесь на канал Министерства культуры. Что это такое? Коли мне скажут говно, я скажу сам говно, понял? Пидор. Я там шмат слов скажу, коли мне скажут говно. Ну, даволі гаўняна было. Не вельмі цікава было гэта слухаць. Ну, наогул, чаго яшчэ можна чакаць ад гэтага шоу? Так. Гэта было на традыцыйна нізкім узроўні. Традыцыйным для беларускамоўных шоу. Для менавіта гэтага шоу. Так.